Страус и черепаха. Частка першая. Маленькая внученька Стефанія запытала: «Бабулька, можа, ты ведаеш, якая птушка самая вялікая?» «Самая вялікая птушка, можна сказаць, цар-птушка, гэта страус», — адказала бабуля. «А дзе жывуць гэтыя цар-птушкі?» — зацікавілась Сцеша. «А можа, ты, бабулечка, пра іх раскажаш казку мне?» І бабуля пачала свой расказ. У дзікай прыродзе, дзе шмат пяску, расла трава, кусты і невысокія дрэвы, жыла сям'я страусаў. Гэтыя птушкі самыя высокія і самыя цяжкія з усіх птушак, што жывуць на зямлі. Уяві, што яны вышэй твайго таты і цяжчэй твайго дзядулі. Іх тонкая доўгая шыя трымае маленькую галаву, пакрытую мяккім пухам. Вочы ў страусаў найвялікшыя з усіх птушак, і яны маюць доўгія векі. Шырачэзны рот дастае амаль ад аднаго вока да другога, і ён з дзюбой. А вось крылы зусім маленькія, і яны не ўмеюць лятаць, але ўмеюць вельмі хутка бегаць, могуць дагнаць і перагнаць каня, і нават некаторыя машыны. Уяўляеш, каб прайсці ад адной сцяны ў тваёй комнаце да другой, страус зробіць толькі адзін шаг. Гэта 5 метраў. Дык вось, у гэтай сям'і страус тата быў вельмі высокі, моцны і дюжы. Яго пер'я былі амаль усі чорнага колеру, толькі напрыканцы хваста і крылаў трошкі белаватыя. Мама страус была ніжэйшай і мяльчэйшай за таты страуса, а пер'я ў яе былі шэрыя, толькі на канцы хваста і крылаў з белаватым адлівам. Гэта сям'я страусаў жыла вельмі дружна. Яны шанавалі і паважалі друг друга. Аднойчы цёплым вясновым ранкам страусы гулялі каля невялічкага вазерца. І маці страус сказала: «Дарагі, прыйшоў ужо час нам адкладваць яйкі, каб вылупіліся маленькія страусяты, нашы патомкі». «А дзе ж яны будуць высіджваць сваіх птушанят, калі ў іх няма гнязда?» — запытала Сцеша. «Страусы не ўюць свае гнёзды на дрэвах, як гэта робяць іншыя птушкі, бо яны ж не ўмеюць лятаць». Тата страус выкапаў у пяску не вельмі глыбокую ямку, паклаў туды маленькія галінкі дрэваў, заслаў іх мяккай сухой травой і сказаў: «Ну вось, даражэнькая, гняздо я зрабіў, можна ў яго класці яйкі». Маці страус паклала ў гняздо 3 яйкі, і тата страус засыпаў іх пяском, каб не было нікому іх відаць і каб было ім там цёпла. «А якія яйкі ў страусаў, як курыныя ці як гусіныя?» — запытала Сцеша. «Не», — адказала бабуля, «яйкі страусаў самыя вялізныя з усіх птушак. Яны толькі маюць форму курыных, а велічыня іх з футбольны мяч. І важыць такое адно яйка столькі, колькі важыць 30 курыных яек, цэлы латок». «А яйкі страусаў белага колеру, як курыныя?» — дапытвалася Сцеша. «Не, не белага. Яйкі страусаў бываюць рознага колеру: цёмна-зялёнага, сіняга, нават амаль чорнага, белавата-шэрага, жаўтавата-розавага», — адказала бабуля. «А страусы закапалі свае яйкі і на іх не будуць сядзець, як іншыя птушкі?» — зноў запытала Сцеша.
Страусы сядзяць на сваіх яйках, бо каб з яек вывеліся птушаняты, іх трэба грэць, адказала бабуля і працягвала далей расказ. Мама страус сказала: «Даражэнькі, каб драпежнікі не знайшлі наша гняздо з яйкамі, я буду сядзець на ім удзень, бо мае пер'я шэрага колеру, і пясок мае такі жа шэры колер. А значыць, на шэрым пяску я і наша гняздо не будзем вельмі прыкметны нашым ворагам». Тата страус сказаў: «Ты, даражэнькая, вельмі добра прыдумала, а мае пер'я чорнага колеру, і яны не будуць відныя і прыкметныя ноччу, а значыць, ноччу на гняздзе буду сядзець я». Так яны і дамовіліся. Удзень на гняздзе сядзела маці страус, ноччу бацька страус. «А няўжо ў такіх вялікіх птушак ёсць ворагі?» з сумненнем запытала Сцеша. «У дарослых страусаў ворагаў амаль няма», адказала бабуля. «Яны дужыя і адным моцным штуршком сваёй нагі могуць забіць нават льва. Але яны не любяць дарма ваяваць. Навошта ваяваць, калі гэтага магчыма пазбегнуць? У іх жа доўгія і хуткія ногі, і яны могуць уцячы амаль ад усіх ворагаў. Толькі пры вялікай неабходнасці страусы ўступаюць у бой. А вось ворагі ў іх маленькіх дзетак ёсць. Гіены, шакалы, лісіцы, лятучыя мышы і іншыя. Гэтыя драпежнікі могуць нападаць і на гнёзды з яйкамі, і з'есці яйкі, калі гнёзды засталіся без нагляду бацькоў. Сям'я страусаў не пакідала сваё гняздо з яйкамі без нагляду. «А дзе спяць страусы? Можа, у іх ёсць норка ці хатка?» пытае Сцеша. «Спяць страусы не так, як усе іншыя птушкі», кажа бабуля. «Яны кладуцца грудзьмі на пясок ці траву, тым месцам на грудзях, дзе замест пер'яў у іх толькі скура. І галаву яны не хаваюць пад крыло, як гэта робяць іншыя птушкі». «А куды яны хаваюць галаву, у пясок?» пытае Сцеша. «Не», працягвае бабуля, «яны ноччу спяць вельмі чутка. І амаль тады, калі іх вочы закрытыя, яны занадта добра чуюць. Іх доўгая шыя ўсю ноч выцягнутая ўверх, высока трымае маленькую галаву, а іх вялікія вочы вельмі зоркія. Яны выдатна бачаць на вялізнай адлегласці ўдзень і ўначы. Напрыклад, стаіш у адным канцы вуліцы, а добра бачыш усё у яе канцы. А галаву ў пясок страусы не хаваюць, таму што яны дужыя і смелыя, а не баязлівыя. Сваю галаву яны спускаюць у пясок над іх гняздом, каб праверыць, ці цёплыя яйкі, а можа, іх трэба павярнуць, бо каб вылупіліся маленькія страусяты, яйкам трэба раўнамерна награвацца. А яшчэ страусы могуць апускаць галаву ў пясок, каб глынуць трошкі пяску разам з маленькімі каменьчыкамі. Гэта дапамагае ім пераварваць ежу. Дык вось, слухай, што было далей. Недалёка ад гнязда страусаў зрабіла сваё гняздо чарапаха. Яна заднімі лапкамі выкапала ямку і паклала туды свае 4 яйкі. Засыпала іх пяском зверху і прытаптала пясок, каб добра іх схаваць. Потым сама села зверху над імі і думае: «Ну вось,
Цяпер трэба сядзець на гняздзе, грэць яйкі. Але якая ж гэта марудная, нецікавая праца. Доўга сядзець на яйках. І навошта? Каб вылупіліся дзеці. Не хачу я клапаціцца аб сваіх дзецях. І не буду я сядзець на гняздзе. Трэба нешта мне прыдумаць. І яна сядзела і думала. А якія яйкі ў чарапахі? Зацікавіла Сцеша. Яйкі чарапахі круглыя, як шарык, і яны пакрыты не скарлупкай, а мяккай скурыстай абалонкай. Яны падобныя на маленькі салаканавы мячык. А сярод чарапах і сапраўды бываюць дрэнныя мамы, якія пакідаюць сваё гняздо з яйкамі і болей не клапоцяцца аб іх лёсе. Пад вечар, калі мама страус яшчэ сядзела на гняздзе, чарапаха ўбачыла тату страуса. Вядома, што чарапаха вельмі не любіць чорны колер, а пер'я ў страуса чорныя. Чарапаха усхвалявалася, раззлавалася і толькі за тое, што ў страуса пер'я чорныя. І хацела знянацку ні за што укусіць яго за нагу. У чарапахі няма зубоў, але у яе моцныя сківіцы, і яна можа імі укусіць вельмі балюча. Імгненна яна перадумала кусаць страуса, бо ў яе з'явіўся новы план, пра які яна думала ноччу. А што было далей, будзем даведвацца ў наступнай серыі. Да пабачэння!